Геймеркі і геймеры, вітаю вас на канале. Гэта сёмы эпізод, сёмая серыя праходжання рэплейсту. І, як я казала, будзем праходзіць два сайт-квесты. Паспрабуем высветліць, чаму Эдвард скончыў жыццё самагубствам, ці яго хтосьці яму гэтым дапамог. І, канешне, нам трэба пасябраваць з Экскалібурам. І яшчэ там была нейкая новая гульня. У нашай сябровачкі Сьюзан, мне здаецца, дзяўчынку звалі з аўтаматамі. Так што нам не далі адразу зайсці. Ой, гэта што такое? Мне варта паспрабаваць знайсці, адкуль узяліся гэтыя плямы ад фарбы. Тут, калі б яшчэ было бачна, як бы гэта пляма ад фарбы. А то так не бачна. Ён казаў, што нейкі мурал трэба шукаць. Так, але спачатку давайце праверым маю тэорыю, што ежа была ў бары. Бо калі мы туды падняліся ў мінулай серыі, нам адразу кінула нараду па квесту і не далі нам там пахадзіць. Так. Вітаю. У вас ёсць ежа? Ты ў бары размаўляеш з чалавекам у кухарскім купаку, як думаеш? У вас ёсць ежа. Ага. Сёння дзень бургераў, першая порцыя для новых наведнікаў бясплатна. Тут ці з сабой? Ежа не для мяне. Гэта для Экскалібура. Дык трэба было адразу казаць, на, вазьмі яшчэ адзін бургер. Гэта сабака лепшая, што ёсць у гэтым месцы. Толькі абавязкова перадай яму, што гэта ад мяне. Так, ну гэта было вельмі проста. Так, пашліце сябраваць з сабакам. Крышку такой у нас будзе бегатні у гэтай серыі туды-назад. Так, Экскалібур. Добра, што Тэмпест нарэшце знайшоў сябра. Слушай, ён ідзе. Ну, мы тут шуму нарабілі. Так, Экскалібур. Прывітанне, Экскалібур, вазьмі. Ты хочаш мне што-небудзь паказаць? Напэўна, хоча, каб я ішоў за ім. Квест ад сабакі. Так. Пайшлі далей. Някая хаскі. Даецца, Экскалібур хоча, каб я пайшоў за ім у гэтыя дзверы. Так, раней нам што нельга было. Так. Новая лакацыя. Павінна быць нейкая прычына, чаму Экскалібур прывёў мяне сюды. Мне трэба прыглядзецца. Так, сюды няма куды. Ой. Ну, давай, вядзі. Так. Тут нешта было, але гэта забралі. Сілуэт нагадвае кірку. Кратую усім, хто абараняў вакзал да апошняга ўздыху. Наша язык напісана Уэддинг-стрит. Здаецца, яе ўзялі са станцыі метро. Які мемарыял. Здаецца, Экскалібур хоча мне нешта паказаць. А ты ўжо далей пабег? Я щось не бачыла. Імёны. Тут паляшэнне для кіркі і нейкая гравіроўка. Кірка цяпер генеруе энергію. Это добра. Для мяне ты быў як другі бацька, я больш ніколі цябе не падвяду.
Чтоб не здарылася з кратам на Уэддинг-стрит, гэта, напэўна, моцна паўплывала на яго падапечнага. Дзякуй, што паказаў. Так, выканалі квест Экскалібура. О, гэта смачна. Бургер. Можна штосьці яшчэ там? Та, можна. Малайчына, Экскалібур, малайчына. Добрая собака. О, это была таксама асобная ошибка. Малайчына. Так, ну мы рыхтуемся до нашага ўзяцця сцяны. Вось уже кірку сабе палепшылі, так што не ўсё. Бадзянне тут бязглуздае. І мы выканалі адзін квест, атрымліваецца, у нас застаўся... Ой, чамусьці на тым моманце не адкрываўся нататнік. Фарбу. Трэба нейкі мурал, значыць, альбо графіці. На версіі нічога не было, але пачнем як бы ад краю мапы. Ужо нейкі снег пайшоў. Тут, дарэчы, таксама можа быць штосьці новае. Ну вось. Што ты малюеш? Краявід? Навошта ты яго малюеш? Мне здавалася, што людзі тут бачаць сваё наваколле змрочным. Можа і так, але ў гэтым змроку я не магу не заўважаць чалавечных памкненняў, мараў, упартасці. Вядома, не ўсё так, як мае быць, але я ўсё роўна хачу, каб іншыя бачылі ў гэтым свеце тое, што і я. Прыгажосць. Відаць, таму я і малюю. Ну, гэта вось адсылачка да той творчасці, пра якую раней быў таксама дыялог, запіска Айронвуду. Майкл, аднясі тэлескоп да яё, пакуль сюды зноў не ўлез Дэвід. Спытай, ці можа драматаваць бінокль? Больш? У нябогі Сьюзен ад бацькі нічога не засталося. Ну, нам это квестом не стало. Я думала, ён толькі пашкоджыў сабе вока, і не думала, што сама лінза пашкодзілася таксама. Так, ну тут ніякай фарбы, ніякага графіці не было. Там каля шпіталю нейкая вялікая была графіці. Я неяк звяртала на яго ўвагу. Вось, у папярэдніх эпізодах. Вось яно, такая самая фарба ў гэтай частцы. Тут сакрэтнае сховішча, дзе Эдвард захоўваў усе свае рэчы. А выканалі квест Эдварда, таксама атрымалі ачыўку і павялічылі колькасць медычных стымулятараў. Старыя чатлогі. Гэта па-за іх Эдвард думаў, што на яго палююць. Я думаю, што карпорацыя паслала цябе за ім. Таму ён пайшоў з жыцця. Вось мой пошлю гісторыю, Воран. Што там за логі такія, з якія трэба было паміраць? Усталяванне бяспечнага злучэння. Карасталік чулі, прэзідэнт зноў збіраецца балдавацца. Увесь савет ашалеў. Карастальнік 2. Тут таксама нас старшыня кажа. Дж будзе моцна ціснуць на ФСФ. Ён, відаць, неспакойны, усё ніяк не можа забыцца на гісторыю з Кубай. Няўжо не разумее, як уладкавана наша краіна? За прымусовыя змены ніхто яму не падзякуе, хіба што Саветы і Брытанія. Ну так, Савецкі Саюз ўсё яшчэ існуе. Але Джо не адступаем. Чалавек ён добры, але упарты ідэаліст. Для яго гэта можа быць небяспечным. З гэтай нагоды я і пішу. Вы казалі, што ў вас ёсць чалавек у агенцтве. Ну я не бачу ў гэтых логах нічога такога, каб для гэтага рызыкаваць жыццём. Так, што ў нас, як змяніліся? Ну, ўсё. Пойдзем да лекара сходзім.
Ну там просто паглядзець, што ў гэтым закутку лакацыі можа штосьці новае. Таксама. Нам там казалі, што вельмі шмат пацярпелых, тых, каго мы выцягнулі там з рабствам. Ты ўсё яшчэ жывы? Рада цябе пацешыць. Прабач, я мею на ўвазе, ты страціў шмат крыві. Хуткая смерць, гэта рэдкае шчасце, хлопча. Ты выратаваў таго чалавека. Не з великадушнасці. Жонка і дачка, я хацеў з імі развітацца. Яны ў маім кветкавым намёце, зусім побач з вакзалам. Я хачу бачыць іх твары, калі ласка. Прывядзі іх да мяне. Ну, і яшчэ адзін квесцік. Таксама можа нам што-небудзь палепшыць. Так, тут нічога няма. А, не, Вероніка ёсць. А, і тэмпіс. А, это адкуль мы вярнуліся. Я ўсё роўно не магу цябе спыніць. Ідзі. А чаму тэмпіс тут чыліць? Ці гэта хтось іншы? Проста неяк падобна на яго па колеру. Так, добра, зараз тады старому прывядзем яго ў сям'ю. Можа потым уже вырушым да тэмпіста. Так, дзе сцены? Вось. Гэта не той намёт, які вы шукаеце. Гэта, напэўна, кветкавы намёт, але тут нікога няма, Уоррен. Здаецца, стары даволі доўга жыў адзін. А я тут з'ехаў? Давайте. На сцяне намёта вісіць запіска: зіма, другая палова, высакосны год. Думаю, стары баяўся гэта забыць, Уоррен. Ён ужо страшвае розум. Пад падушкай ляжыць скрынка-галаваломка з кодавым замком і надпісам «Мая сям'я». Падказкі пра тое, дзе знаходзіцца сям'я старога, могуць быць унутры. Праверым кнігі. Кніга кветак. У кнізе надпіс. Так. 18 траўня 55-го года. Гэта мусіць быць нейкі, я думаю, ход. Першы крок до нашага саду Мары. Так, агледзець. І другая дата. Так, я ўсё фотографую. Так, 10 лютага. А, не, чекайте, это же... Это американские? Які гэта... Не, распакуйся, давай. Это альбо 10 лютага, альбо 2 кастрычніка. Я не упэўненая просто. Але калі я подумала, что там травень... Да, это американский формат. Открываем. Металлічны круг з намаляваным на ім караблём. Нептун 6 чэрвеня. У нас ажно 3 даты ёсць. 44-го года. Цяпер можа паспрабаваць адкрыць скрынку галаваломку. Так, увесці код. Ён напісаў падказкі. Зіма. А, по месяцах? Ну, это люты был. Другая полова. Другая полова лічыцца траўнем? А, не. Кастрычнік, значыць. А, не, там быў чэрвень. Высакосны год. Гэта трэба гугліць, як я магу гэта ведаць. Не падыходзіць, трэба думаць нешта іншае. Ой, давай яшчэ раз. Другая палова. Высакосны год. Не
Не падыходзіць. Так, люты, другая палова. Високосный год. Так. Дима, это все еще лютое, значит другая полова это все-таки. Ось так, и високосний год. А колькі спроб есть? Unlimited? Так, чекайте. Ще раз. Сергій помирає у шпиталі, просив мене знайти його сім'ю. Яни повинні бути звонку вокзала. Не, у нас есть все, что нам треба. Дима. Перший крок до нашого мари. Так, лютый, 18-й, 44-й. Адчынілася. Тут старая фотографія жанчыны і дзяўчыны, узятая з газеты. Вот і фамільнай аварыі загінула 9гадовая дзяўчынка і яе маці. Думаю, нам варта вярнуцца ў лазарет. Сямейнае фото можна паглядзець. Пашарпанае фото з газеты, усмешлівая жанчына з дачкой. Частка артыкула пад ёй усё яшчэ чытаецца. У аўтамабільнай аварыі загінула 9гадовая дзяўчынка, яе 33гадовая маці. Прыгнечаны горам муж і бацька рашуча выступае супраць донарства і апраўдвае гэтае рашэнне сваімі вузкімі неразумнымі асабістымі поглядамі. Паводле слоў нашага эксперта, гэта трагедыя не толькі для яго сям'і, але і для ўсіх тых жыццяў, якія можна было б выратаваць, калі б органы яго блізкіх былі ахвяраваныя тым, хто мае патрэбу. Ну, і ён меў права не жадаць аддаваць часткі сваёй жонкі і свайго дзіця. Зараз пакажам яму фотаздымак. Я знайшоў гэтае фото ў тваім намёце. Гэта тое, што табе патрэбна? О, так, полепшали здоровье. Флора, каханая, Дейзі, мой анёл. Я абяцаў, што буду жыць далей, але я так стаміўся. Я хутка буду з вамі, я вяртаюся дадому. Калі я памру, ці сустрэнемся мы зноў, Воран? Так, ачыўку яшчэ адну атрымалі. Ну і судзячы па ўсяму, можна вырушаць на асноўны квест, вяртацца. 3 пабочных мы зрабілі. Думаю, гэта все, што тут было. У мяне ёсць адчуванне, што наступная глава гульні будзе зноў супер вялікай, бо гэта будзе зноў нейкі, напэўна, доўгі квест, дзе будуць шмат боек, шмат галаваломак. І я як 5-й эпізод больш не хачу. Бо это вельмі неяк складана для мяне в плане ресурса. Столькі сядзець уважліва і все каментаваць і чытаць. Вось, таму буду разбіваць на больш кароткія эпізоды. Але зараз яшчэ толькі мы ідзем да Тэмпесту. Паслухаць, што ён нам скажа, які яго план, бо сапраўды адна пістола гэта не так і шмат. Всего. Улічуючи, колькі там ворога. О, щось можна використати. А, ліфт. Я забылася так само, що це було. Я ще спуститься. Так, ну ён мусить бути десь тут. Вось уже нас зашикався. Машина готова, тільки скажи. Ну, давайте спитаємо, може, спочатку. Про його роль. У порівнянні з Матріархом і Аренвудом ти виглядаєш молодейшим. Ага, так, свіжа кров у раді старейшин. Як ти долучився до ради? Я отримав гэтую посаду у спадщину. Ранее я замовк род.
Мой прыёмны бацька. А, это мы яго мы бачылі, ты ён памёр, і это, напэўна, Тэмпест туды паклаў кірку хатуем паляпшэннем. Калі ён памёр, бракоўныя бралі мяне на яго месца. Ох, прабач, а як ён памёр? За мяне. Я праебаўся. Кропка. А падзею тэрмітнікам? Што дарбі, пакуль я быў тэрмітніком? Ну, спачатку мы з хлопцамі іх руку паскакалі, нічога саплівага. Але жарты скончыліся, як бач. Тэрміцкія вязні паўсталі, біліся як чэрці. Я пралез унутр, памахаў троху кулакамі. Астатняе ты ведаеш. Параненым дапамажы, да бяспекі выведзі, адну мокрую дубу выцягваць з каналізацыі. Мне давялося саскочыць з калектара. Чувак, гэта было шаленства. І гэта кажу я. Куды мы накіроўваемся? На кантрольны пункт. Такая велізарная брама ў сцяне. Далей праз яе ездзілі раней праз яе ездзілі машыны і цягнікі. Цяпер прапускаюць толькі цягнікі са смеццем і патрулі карпорацыі. Нічога новага. Бракоўным там знаходзіцца забароненым. Забіваюць на месца. Але што галава, то розум. Нам удваіх як пяро спаліць. Ой, ну, мы гатовы ісці. Выдатна. Наступная станцыя — сцяна Фенікс-Сіці. Нарэшце заскокваю машыну і паехалі. Ну, это адмалявана кожны раз аднолькава. Машына гэтая. І на гэтым мы будзем сканчваць нашу серыю. Зараз паглядзім толькі аднім вочкам, куды мы прыедзем, куды нас загрузіць. А не скончылі яшчэ, тут некая кат-сцэна. І мы скончылі частку 4. Яна казала мне не быць як ты, але я думаю, што ты ёй падабаешся, я не разумею. Калі Вероніка хвалюецца, яна злуецца, але гэта акурат азначае, што ёй не ўсё роўна. Ведаеш, нас не вышылі, як радзіць сябе усім гэтым, як жыць далей, калі ні хаты, ні лапаты. Таму кожны робіць, што можа. Пра матрыярха. Матрыярх адчувае сябе спакойна і ўпэўнена, нягледзячы на тое, што кіраваць вакзалам цяжкая праца. Ну, вакзал ўсё, што ў яе ёсць, накшталт адначасовай сям'і, таварыства і летніка, што працуе ўвесь год. Не хачу нават задумвацца, што будзе, калі нехта паспрабуе ўсё гэта ў яе адабраць. Ці таму ремонт такі стрыманы? Ага, часам здаецца прасцей стрымаць пачуцці, чым з ім разбірацца. Ён вырашыў памерці разам са сваімі людзьмі ў Прэспара. Спадзяюся, калі-небудзь ён перадумае. Ай-ёй-ё. Што наконт яго? Здаецца, ён не надта цікавіцца людзьмі. Яго хвалююць толькі прылады і механізмы. Мяркую, ён проста хоча дапамагчы, дакладней дапамагаць іншым. А вось дапамога сабе, яго ўвогуле не цікавіць. Як ты радзіш з усім гэтым? Да ніяк, не ведаю, жартую час ад часу, каб не так страшна было. А потым надыходзіць новы дзень і дае новую невялічкую мэту, досыць годную, каб жыць. Значыць, мы падобныя. Я карыстаюся аналагічным падыходам, дзялю задачу на драбнейшыя, ставлю прамежкавыя мэты, задаю прыярытэты. А як жа? Такія ўжо мы спакойныя, такія ўпэўненыя адной нагой у Фенікс-Сіці. Так, пачакай, там нешта не так. Ага, кулю ў лабавое атрымалі. Тут некая пастка, мы ледзьве цікаем, хаваемся. Рукі ўгару, зараз жа. Не даджэй, не наш стыль. Чаго ты, халера, чакаеш? Хапай пісталет і пагналі. Ну, не, яны нас заб'юць. Адхіляй кулі. Ты што, дагэтуль не карыстаўся гэтай функцыяй? Тыповая мадэль, кароткачасовы энергічны шыт, які... Да чорт з ім, націскай кнопку. Што ж,
Спрабаваць нас это новыя фішы будзем ужо ў наступнай серыі, як і праходзіць гэты новы кавал. Паглядзіце толькі, якія ў нас новыя ворагі. Вось, вам дзякуй вялікі за прагляд.